Перед новогоднего росту цен на споживецкие товары можно не бояться. Яго не будет. Министерство гандлю Беларуси объявило мораторий на рост цен у перадсвяточные и святочные дни. З улікам указа президента краіны об додатковых мерах по обороне правоў спажыўцоў Министерство гандлю прадпісала ўсім галіновым министерствам, концернам и областным выканкамам увести мораторий на павелічэнне отпускных и розничных цен на споживецкие товары до 15 студзеня 2015 года. З-за невыканання парадку цэнаўтварэння, а таксама заканадаўства аб гандлю і грамадскім харчаванні да парушальнікаў будуць прымацца самыя жорсткія меры, папярэдзілі ў міністэрстве гандлю. Нагадаем, згодна указу 567 кіраўніка дзяржавы аб дадатковых мерах абароны спажыўцоў узмацняецца кантроль за выкананнем санітарных нормаў і правілаў, а таксама заканадаўства аб цэнаўтварэнні. Дакумент надзяляе дадатковымі паўнамоцтвамі галоўнага санітарнага ўрача рэспублікі і міністэрства гандлю. Міністр надзяляецца правам прыняцця рашэння аб забароне работы аб'ектаў гандлю і грамадскага харчавання ў выпадку неліквідавання фактаў парушэння заканадаўства.